Вітаю вас, паважаныя сябры. Я Брачыніна Аляксандра. Я вучуся ў сярэдняй школе нумар 16 горада Мазыра у 7 А класе. Я прачытаю верш Васіля Зуёнка «З вайны сустрэлі мацяркі сыноў». З вайны сустрэлі мацяркі сыноў і выглядалі, радзілі нявестак, а сын яе дадому не прыйшоў. Прыйшло кароткае, прапаў без вестак. Сябры пасумавалі, землякі, слязу змахнула потайкі дзяўчына. Не вернецца, знаць лёс яе такі. Ды толькі сын для маці не загінуў. Знаходзіць маці тысячы прычын. Чаму так доўга сын яе ў дарозе? Чаму не ідзе разгладзіць ёй маршчын і высушыць на родным твары слёзы? Яна між рэчаў самых дарагіх кашулі сына бережна хавае. Святочным днём падоўгу каля іх гамоніць з імі, плача і ўздыхае. І ёй успамінаецца тады, як сын казаў: «Вярнуся, не загіну, чакай мяне, чакай». Ідуць гады, і кожны дзень чакае маці